Асноўнай пляцоўкай для абмену вопытам стала прадпрыемства «Гомельэнерга». Дэлегатам з краін постсавецкай прасторы на практыцы прадэманстравалі ўнутраную будову і тэхналагічныя працэсы флагмана рэгіянальнай энергетыкі. Точки соприкосновения, они у нас возникли давно. Прежде всего для профсоюзов, и все об этом знают, что это, конечно, человек, это его жизнь. Есть рабочий класс, есть мы. Вот одно только правило, да, вот мы существуем, потому что есть рабочий класс. У Гомельской области бяспеку на працоўных месцах кантралююць 17 тэхнічных інспектараў. Толькі ў мінулым годзе рэйдавыя групы прафсаюзаў правялі звыш 20 выездаў ва ўсе раёны. Эксперты дэталёва вывучалі умовы працы на месцах, аднак міжнародны досвед заўсёды карысны. Менавіта таму прафсаюзы краін СНД знаходзяць новыя пункты судакранання і дзеляцца лепшымі практыкамі. Коллеги из Таджикистана имеют желание проводить обучение своих общественных инспекторов, технических инспекторов на территории Республики Беларусь. У нас это профсоюзный университет МИЦО, где мы можем предоставить им такую возможность. У прыярытэце доўгатэрміновае супрацоўніцтва. Такія сустрэчы прафсаюзных актываў і асабісты ўдзел дэлегацый у маштабных мерапрыемствах выводзяць узаемадзеянне дзяржаў на якасна новы ўзровень. Заканамерным вынікам маштабнага семінара ў Гомелі стала падпісанне дарожнай карты аб супрацоўніцтве, якая замацавала сумесныя планы на будучыню.